Зараз скажите усе разом. Мы будем размаўляць. Клас, сядайте, все, можем пачынаць. Дякую, што прыйшлі. Это павінна працаваць. Бацькі і дзеці ў нас тэма. Хто дзеці ў зале? Усе дзеці. Да, нахуй бацько. Хто бацькі? Дякую вам, што прыйшлі. Так. А дзе вы пакінулі дзяцей? А вы з сынам прыйшлі? Дякую вам. Прабачце за нахуй бацькоў. Як сорамна. На самой справе я вельмі люблю гэтую тэму, тому што бацькі і дзеці гэта такая тэма, якая нас супраджае ўсё жыццё. Усё жыццё, і самая галоўная мэта, мне здаецца, чалавека ў жыцці гэта знайсці кантакт, найлепшы кантакт з сваімі бацькамі. То бок, калі ты не знайшоў яго, то ў цябе і жыццё не адбудзецца, так? Так, і да гэтай тэмы можна падвязаць тое, што мы кожны выпуск разыгрываем што-небудзь, і сёння у нас таксама будзе падарунак для самага актыўнага удзельніка гутарак, чалавек, які больш за ўсё будзе з намі гутарак. Мы гутарыць, мы з Дракам так падумалі, што гэта будзе, мы аплацім сеанс да псіхолага, бо, ведаеце, ну у кожнага. А ёсць у зале псіхолагі, дарэчы? А колькі ваш сеанс каштуе? 220 злотых. А ёсць яшчэ ў зале псіхолагі? 220 злотых? Можа 200? Прабачце, а які досвід? Мне цікава проста. Магистр психологический. А вы психотерапевт? Я психотерапевт. Блин, класс. Так, слухайте, мы можем сапраўды сеанс да вас разыграць? О, сеанс да вас? Класс. Але вы таксама гутарце, калі раптам атрымаецца так, што вы будзеце гутарыць больш за ўсіх, мы вам сеанс да некага іншага. Мне здаецца, проста гэта больш для яе падарунак, чым для... Ну, в принципе, так. Ну, давайте так, да вас, ну, вы зробіце самі падарунак, бесплатны сеанс зробіце для кагось. На самой справе, ну, такая, ну, тады мы зробім рэкламу вам, і это будзе клас увогуле. Але мы не можам рэкамендаваць. Мы зробім такую рэкламу, гэта психотерапевт, але мы не хадзілі да яе і не ведаем, якія вынікі там. Так, яна ходзіць да нас. Зараз на гэтай сцэне давайте сустрэнем Паша Крывец! Усім прывітанне. Мне просто здаецца, што гасцей трэба так сустракаць, тому што, ну... Чаму так доўга? Я сидзеў там 3 гадзіны. Это немагчыма. Я паважаны чалавек, я бацька. Ну, калі што, я не я бацька. Все нормалёва. Ну, што, а вы хотели б мець дзяцей? Я хацеў бы. Хацеў бы? Я хацеў бы, так. Так чаму не? Ну, мне здаецца, што тут не толькі майго жадання. Я ўвогуле, раней я лічу, што мне... Хто хоча дзяцей за Дракам? Пачакай. Ну, так, конечно, у меня уже напрыканцы года будет 2-3 человека. Ужо готовыя дзеці за 4 месяца. Я, напрыклад, хочу, каб у меня быў чалавек, якого буду выхоўваць з жонкай, каханай. Але я і не супраць, каб былі жанчыны, якія проста дзяцей выхоўваюць, якія таксама мае. Просто скидываюць фоткі табе. Ну, не абавязкова, я нават нічого не хочу ведаць. Мае інстынкты патрабуюць гэта. Ну, ты вольны чалавек, ты можаш гэта зрабіць. Дзякуй, што ты... Самае галоўнае, гэта зрабіць гэта падчас. Ты ведаеш, таму што, калі, напрыклад, твайму дзіцяці ўжо 6, ужо позна. Што, я не зразумеў, што позна? Сыходзіць. Сыходзіць? Так. Калі 6 гадоў дзіцяці? Так. Калі чалавеку 6 гадоў, яго можна пакінуць нават на вуліцы, і ўсё будзе добра. Я бачыў такіх дзяцей. Яны больш ведаюць пра жыццё, чым тыя, што ў школу ходзяць. Мая, мне здаецца, нічога не ведае. Вот, таму што яна з табой выхоўваецца. Мне здаецца, я ніяк не спрыяю, ведаеш, таму што ну вось адкуль яна ведае пра квадробінг? Гэта што такое?
Ты не ведаешь? Кто ведает, что такое квадробинг? Это новая такая забава у дзяцей. Яны апранаюцца жывёламі Ага. і бегаюць як жывёлы. Паводзяцца як жывёлы, так. Скачуць, надзяваюць вушы, хвасты. Да не, это кавказские дети. Ты... Я про гэта чуў, ну гэта яна гэта робіць? А якая жывёла? Кошка. О, зараз можна так пытаць, а якая у твоё дзіця жывёла? В маім дзяцінстве гэта называлася навагодні ранішнік. Ну. Так, толькі так цэлы год. Не, я так разумею, что дети ну я чытаў про гэта яны не апранаюцца ў жывёл просто, як мы гэта рабілі у маске кота, мы такі, о, я кот, гэта хуйня. На самой справе ты не кот, калі ты надзеў маску кота, ты не кот. А мы такія тупыя былі маленькія. Трэба схадзіць у латок. Ну вось, па-першае, па-другое, трэба там аблізваць сваіх спадароў, бацькоў, так. Яйкі. Ну трэба ўвогуле там рабіць жывёльныя. На Вялікдзень толькі. Ну, Ева таксама робіць як кошка вось гэтыя. Не, яна просто ходзіць як чалавек. Не мае досведу. Гэта не квадробінг. Гэта фейк. Вось вы дзеці, так? Так, я толькі дзеці. Я таксама толькі. Што, якія у вас адносіны з бацькамі вашымі? Ну, я сваіх бацькоў паважаю, я сваіх бацькоў зараз у 2 разы менш паважаю, таму што адзін бацька памёр, і таму застаецца толькі адзін, каго паважаю. Блін, вельмі жута атрымаўся. Так. Раней я заўсёды спрачаўся з імі. А нядаўна зразумеў, што яны ва ўсім былі правы, і я пачаў добра размаўляць з імі. Ну, то бок, іх досвед ты цяпер выкарыстоўваеш? Ну, на самой справе, гэта я так сказаў, што яны ва ўсім правы, на самой справе я зразумеў, што я іх не змяню. Ну, бацьку асабліва. Прабач, калі ласка. Дзякуй, што ты таксама так пажартаваў, таму што... Мы ўсе ёбнутыя. Таму што я думаю, што ён такі, о, як яны чорныя. Бачыце, ён як жартуе. Я сапраўдны сябра. Дзякуй, Паша. Так, ну, што яшчэ пра майго мёртвага бацьку ёсць у цябе? Какие жарты. А няма такого, что вось ты глядзіш на людзей, такі вось, напрыклад, на мяне. У мяне, напрыклад, праз 2 гады будзе, ну, дзіця, напрыклад, ці 3-4, але позна это ўжо. А ты ўжо за гэты час у цябе ўжо там дачке там праз 10 гадоў ёй будзе 18, і ты ўжо, можна сказаць, вольны чалавек. Да не, ты ведаеш, на самой справе гэта такія змешаныя пачуцці вельмі, таму што з аднаго боку ты гэтага чакаеш, з другого боку ты разумееш, што яна ўжо будзе дарослая. Складана разысціся з чалавекам пасля 18 год, разумееш? Не складана з бацькамі разысціся, калі ёсць скайп. Сёння есть, заўтра няма, ведаеш? Гэта трэба было сказаць голасам Пуціна. Вот такія часы жывем. Табе з дачкой складаней, чым табе з бацькамі? Не, з бацькамі складаней. З бацькамі наогул вельмі складана ў апошні час. Ну, гэта же пекла размаўляць з бацькамі па тэлефоне, напрыклад. Каму падабаецца размаўляць з бацькамі па тэлефоне? Меншасць, бачыш? Меншасць. Звычайная схема размовы з бацькамі. Давайте, калі вы памятаеце шаблоны, кажыце. Так, першае, привет, як справы? Добра. Я табе не веру. Добра. А что это у тебя с врачами? А что это, Паша, у тебя... Давай смоделируем, так? Так, давай. Ты кто? Ты... Я мать. Мать, ага. А что это, Паша, у тебя с врачами? Что это? Усё добра. Гэта ты что, паліў марихуану? Не, Драк, у нас у сям'і іншая сітуацыя. Тут я павінен быць тваёй маці і задаваць гэтае пытанне табе. Можна я скажу тут? Я раней паліў марихуану і тут... Ага, раней, да. Я зразумеў, што трэба так казаць, каб не было прапаганды. 2 гадзіны таму, гэта раней, чыста. Галоўнае правіла, абавязкова тэлефанаваць бацькам перад тым, як пачынаеш паліць марихуану. Таму што, калі не патэлефанаваў, ты папаліў такі, які я дрэнны сын, што я за сын такі у сваіх бацькоў. А калі патэлефанаваў, ты такі, які я, блядь, круты сын.
патэлефанаваў бацькам. Разумееце? Яшчэ і паеў. Я ще і поїв і надів шапку. Наеўся. Сяджу. А вам бывае сорамна за сваіх бацькоў? Таму што я патлумачу, таму што я стаў заўважаць, што маей дачцэ часам ужо сорамна за мяне. Я стаў заўважаць, што ёй сорамна бывае за мае жарты, напрыклад. Была такая сітуацыя, што ёй патрэбна было адзець піжаму перад сном. І жонка кажа мне: ідзі скажы ёй, што трэба надзець піжаму. Я іду до дачкі і кажу: Ева, час ляцець у Рыа-Піжамейро. І яна глядзіць на мяне, типа, ты ебанат? Можа, у Рыа-Шизанейро? Разумееш? Я разумею. І гэта вельмі балюча. Што трэба рабіць хлопцу, каб падрыхтавацца да родаў? Да родаў? Да галоўнага сексу ў жыцці. Не, ну на самой справе, што трэба рабіць? Вы ведаеце гэтыя праверкі, куды ісці? Так, памыцца. Ну, хотя бы челюсть. Ну, типа. Не, ну там, наколькі ведаю, трэба спермаграму зрабіць, так? Я нічога не рабіў. Не, паліць марыхуану гэта ўвогуле ніяк не перашкаджае. Хто кажа? Дзеці толькі лепшыя атрымліваюцца. А, лекары? Кажуць, што... Лекары, давайте так. Я просто не могу такую хлусню слухаць. Я, каб вырашыць у сваім жыцці, трэба мне паліць марыхуану ці не, я вырашыў паглядзець у Ютубе. Типа, ці перашкаджае жыць марыхуана. Так напісаў. І там было некалькі відэа ад лекараў, я іх нават не адкрываў. Яны ўсе былі з дрэдамі. Так, а вось знайшоў відэа, дзе малады хлопец там, зразумела, там навукова даведаўся ўсё, і ён кажа, што на самой справе няма ніводнай праблемы. Нават наадварот, гэта дапамагае людзям. Дылерам? Якім людзям? Ім таксама, увогуле. Так, чат GPT, што? И он кажет, что для мужчин исследования показывают, что регулярное употребление марихуаны может снизить якость спермы. Это не, я каждый раз проверяю, сперма якостная. Снизить колькость сперматозоидов и снижая их активность и может привести к нарушению формы. Ну вось, почекай, давай вось зменшыцца колькасць сперматозоидаў. Іх і так мільярд. Ну добра. У чалавека, які не паліць марыхуану, іх мільярд, у мяне 1000. Нават 2 сперматозоида мне хопіць. Хопіць аднаго нават. Хопіць аднаго. У мяне там будзе без спартыўнай канкурэнцыі. Такі просто сперматозоид вольна, так без стрэсу. Чаму ўсе такія на стрэсе людзі? Таму што з самого пачатку жыццё гэта канкурэнцыя. Так. А там адзін такі: ой, клас, зараз пойдем так. Будзе павольна на самакаце ехаць да яйцеклеткі. Так, вы просто так. Яны сядуць, паразмаўляюць, яна яму не спадабаецца, он поедзе обратно. А, вот что это за спачуванне. Калі обратно пайшло. Ну, добра. Ну, і больш нічога дрэннага, так? Не, там яшчэ пра форму. Некий гормон там уплывае на якость фертильности. Фертильнасць гэта што, пердёж? Вероятность зачатия, способность зачатия. Добра, мне патрэбен, вось ёсць сурагатная маці, мне патрэбна сурагатны баця. Але гэта будзе не твоё дзіця. Блин. Ну, калі я заберу яго да сябе, гэта маё дзіця будзе. Ну, Але праз 10 год я пра гэта забуду і такі: мы зробім тэст ДНК. І з жонкай спрачаюсь, такой: так, я адчуваю, што ён не мой. І робім тэст ДНК, і такой: вы не яго бацька. Я такі: да! О, клас, увогуле класна, так, сурагатны бацька, клас. Я хачу быць сурагатным бацькай. то бок гэта трэба браць у іншага мужчыны сперматазоід і табе ў член яго, так? Каб ты яго вынасіў? Я вынесу яго член? Ты дурак.
Сперматозоїд. Так, Тобі у член. так, добре. Іншого хлопця. Так, добре. Ти з ним живеш. Так, добре. Я Потім- живу зі сперматозоїдом. Так. І потім передаєш його дівчині. Про що? Белпочтой, блядь. Дякую за ідеї. Ну, ви чули, що у Дурова була така заява там кілька місяців до этого, Ага. що у його там шмат дітей, тому що він у спермобанк здав сперму свою. І його такий гонор, що він упевнений, що менавіта його сперму взяли, а там ніхто не відказує після. От ти здав сперму, і що ти про місяць кинув, кільки там моїх. И у спермобанка, что это, блядь? Моє ноу собакам вилили там. Собака. Наогул, мені здається, що більше травм дітям дають не батьки, а бабці, Что? бабушки. А, Подсказывают Что? что? Что польские бабки. Польські бабці, так. Наші ні. Треба далі тримати дітей від польських бабців. А що робить бабушки? Що вони роблять такого? Що... Ну, вони виховують дітей, видиш, з досвідом Перший сусветный. першої сусвітної, так. Ну, вони кажуть там, типа, тримайся далі від Габрею, там. Я такой, ведаешь. блядь, бабуля, я габрей, блин. Мені здається, у гэтым выхоўванні і адказнасць бацькоў. Вось, глядзі, ты даеш сваё дзіця бабулю. Так. І тое, што яна ёй кажа, твоей дачке, ты разумееш, што так і трэба выхоўваць. То бок ты чуеш, што твоя маці сказала твоей дачке. Дачце, добра. Дякую, што вы правілі. Рабіце гэта часцей, калі ласка. Твоей дачце кажа маці, блядь, Маті, баті. я заблытаўся. Ну вось, і ты чуеш, што твоя маці кажа твоей дачце. Вельмі разлаваўся на гэтай тэме. І ты кажаш ёй адваротныя словы, і гэта твоё выхоўванне. І ты разумееш, дзякуючы маці, ты разумееш, што трэба казаць дачце. Тое, што наадварот, адваротнае таму, што яна... Так, але хочеться виховувати і маті, ведаєш? Яны сфарміраваныя. А гэта праўда, не выправіць бацькоў? Ну, это про цябе таксама, ты таксама бацька. А калі бацькам 30 гадоў, можна выправіць іх? Можна? А які там тэрмін а калі табе дзеяння 5? людзей? Тэрмін дзеяння людзей, які? Што там С кожным годом все... складаней? Ну, 32 добра яшчэ. 64. 38. Психика, она, гибкость психики, она с годами все хуже. Ну, мы гэта і без цябе ведалі. Там медицинская адукація. 220 злотых, ага. 220, Пробач. Есть такое, что ты уже дорослый человек, але все ж дотепер тебе есть страх перед батьками. Есть такое? У меня Некая отказность. У меня так было с дедом. Я Так. растлумачу. Вот Давай. такая история была. У меня у комнате, где я был подлетком яшчэ, был портрет моего деда. И кожны раз, калі я мастурбаваў, мне здавалася, што ён змяняе твар, типа. Трэба праверыць спермаграму. Типа, і ў гэты момант я канчаў. Ты упомнил, что это был портрет? А не сам дед. Не, на самой справе, калі у вас нельга, давайте так, калі будете бацькамі, калі ласка, у дзіцячую комнату не трэба вялікі портрет деда класці. Асабліва, калі ён падлетак. Я боялся сказать мате, что я зрабіў татуировку першую. Мне робили операцию под наркозом агульным. И после операции меня привезли в палату, и там сидит моя мать, и она не ведала на той момент, что у меня была татуировка уже на руце. И она бачить эту татуировку на руце и каже, это что, татуировка? А я після наркозу, я гляджу на татуировку и кажу, до наркозу не было. Розумієш? Ну так, я розумію. Пакуль ти спав.
Ну. Тебе выебали. Ось ты казаў про то, што твоя маці заважыла гэту татуіроўку. У меня ёсць гісторыя адваротная. Так. Я нагадаю, што маёй маці 64 гады, і ў 62 гады яна зрабіла сваю першую татуіроўку. О, Класс, вось гэта класна, вось Клас. гэта класна. Яна ось тут на грудзі набіла надпіс «Вольнаму воля». І пры гэтым яна знаходзілася ў Беларусі на той момант. Вау. Вау. Я такі, маці, блядь, я ў сям'і галоўны апазіцыянер, ну, типа, ты давай лягчэй трошкі. Мне прыйшлося гэты пылаючы аўтазак набіць, каб, ну, вярнуць статус. Блин, ну вось гэта клас. Пасля 60, калі бацькі штосьці робяць, гэта клас. Я лічу, што пасля 60 людзі вось рабіце што заўгодна. Таму што ўжо напрыканцы жыцця... Але не галасуйте. Вось, гэта трэба забараніць. Гэта трэба забараніць, на самой справе. Ці галасуйце ў прыкол. Ну, то бок, у іншую урну. То... Трэба рабіць для іх выбары, каб яны не ведалі, што гэта не выбары на самой справе. Так это как сейчас. Блять. Лукашенко і тут абышоў. Складана на самой справе перадаць досвед. Таму типа, і складана выхоўваць дзяцей і неяк правільна да іх думкі свае данесці. А дзецям складана, таму што яны дзеці ўсе тупыя. Усе дзеці тупыя. І вельмі спяшаюцца ўсё атрымаць. У мяне ёсць 6-гадзінны запіс маёй размовы з бацькам. Ого. І ну, я размаўляў шмат і записываў гэта. І калі я пераслухаў гэты 6-гадзінны запіс, я так сабе не падабаўся у гэтай размове. Я зразумеў, што вы ведаеце гэтыя размовы, калі дзеці размаўляюць з бацькамі, і дзеці такія нервныя, напружаныя, такія ім здаецца, што бацька зноў штосьці сказаў, што ён ужо чакаў, што бацька гэта скажа, і што дзіцё такое ж заебалася гэта слухаць. А на самой справе я слухаў, і аказваецца, што гэта мы часцей за ўсё вельмі такія напружаныя, а не бацькі. А ты ведаў, што бацька піша гэтую размову? Не, гэта я записываў для сябе. А ён гэта ведаў? Ты записываў? Ну, ён таксама гэта ведаў. На каго ты працуеш, Ідрак? Газета «Звезда». А пахлопаце, каго бацькі білі? Было такое? Нічога сабе. Ну, пару раз. Сапраўды білі? І вы, ну... Там чалавек нават гаворыць плохо. Так гэта... Мы апошні... Мне здаецца, у наш час больш за ўсё білі, не? Так? Не ў наш. До гадоў 100 таму, мне кажется, нармалёва білі. Гэта рознае, мне здаецца. Ну, глядзіце, раней, калі білі, усе білі, і нікога гэта не траўміравала, таму што калі ўсіх б'юць, гэта так і жывем. А ў наш час, што ў чым праблема? У тым, што цябе, напрыклад, б'юць за адзнакі, да, напрыклад, крычаць, а ты прыходзіш у школу, там есть гэтыя уёбкі, якіх не б'юць і не крычаць. І, канешне, гэта цябе траўміруе. Не тое, што бацькі крычаць, а тое, што ёсць уёбкі, якіх не б'юць. Ну і так атрымоўваецца, што ты, каго б'юць бацькі, потым прыходзяць у школу і б'юць тых, каго бацькі не б'юць. О, вось так і патрэбна, каб было. Каб сын прыйшоў дадому і такі, бацька, а там ёсць яшчэ дзеці. Чаму толькі я? Мне здаецца, у этих дзяцей няма бацькоў. А было у вас такое, што вашыя бацькі вам расказвалі гісторыі са свайго дзяцінства, што вось іх білі, тых білі. Мы цябе яшчэ не б'ем, вот мяне білі, мне бабка... Было такое, так? Там заўсёды жах нейкі, там мне кап'ём уябалі. Раней увогуле адразу забівалі дзяцей. Мне бацька, калі пагражаў мне, ён казаў, мяне наогул матка за такое шнуром ад праса біла. Ад праса? Утюг. Ну, не утюгом. Гуманістка бабуля. Так, я памятаю такую гісторыю, як мяне наругалі за тое, як, ну, не за маё порно. Такое было. Гэта як? Ну, гэта дакладна бацька. Типа, у цябе ёсць сваё, глядзі сваё, што ты там? Навошта ты чужое глядзіш?
Там бацькоўскае порно, якое це було. І ну, гэта сестра заўважила, і бацьке трэба было показаць, што це не яго, і ён мяне наругаў. Непрыемна было. Таму і 6 гадзін размаўлялі. Вось я зразумеў, што я хачу сабе дачку, каб даць ёй шмат любві, таму што это, ну, ты разумееш, дзяўчыны, іх трэба выхоўваць сапраўды, каб яны ведалі, што яны прыгажуні. Так? Так это? Каб ім хтосьці казаў, што яны самыя лепшыя, самыя прыгожыя. Вось ты, Еве, як кажаш? Просто кажу самое прыгожае. Без для мяне. Без для мяне. А ты што кажаш? Ты аб'ектыўна самая прыгожая? Я Прыгажэй за маці. паглядзеў статыстыку прыгожых дзяўчын, і ты самая прыгожая. Так а сапраўды твоя дачка для тебе самая прыгожая. Ну, на самой справе, я веру в это. Я тому и хочу больше дочку, чем сына, потому что дочку, мне здаецца... Почекай, моя дачка для тебя самая прыгожая? Ну, пакуль у мяне няма сваёй, твоя дачка добрая. Хай будзе самая прыгожая. Але Окей. толькі у мяне дачка з'явіцца, твоя другая будзе. Хлопца складаней выхаваць, чым дзяўчыну, мне здаецца. Потому что хлопцы, яны вельмі такія слабыя псіхалагічна. Увогуле, мне так здаецца. А дзяўчыны ты просто заўсёды падтрымліваеш, і ўсё будзе добра. А хлопца заўсёды падтрымліваеш, он такі: я за цябе такі слабы вырас. У чым типа выхоўванне дзяўчын лягчэй, чым хлопцаў? Бацька для дзяўчыны павінен падтрымку даваць. Вось той, што яна самая прыгожая, той же любіць яе. Усё астатняе, напрыклад, бытавыя сітуацыі, там, напрыклад, як быць, ну, там, як што, там, медыцынскія там штукі, гэта маці робіць, гэта не складана. А для Гушыць сына... іх трошкі сексізм, але ладно. А што тут сексістскага? А што? Тоже може розповісти про медицинські. У яго няма досвіду такого. Почитаю. Ну, ты разумееш, што практыка і тэорыя гэта розная. У жанчын ёсць практыка, ну гэта дакладна вядома, што мне зрабіць, калі гэта проста біялогія. Не аднолькавий процес у кожної жанчини. Не? Ні. Гэта сапраўды не аднолькава. У жанчын? Вы ўсе розныя. Ну, на самой справе, я гэта ведаў, што не аднолькавыя працэсы, але ўсё роўна, давай так, ну так будзе лягчэй, калі маці растлумачыць, тому што баця, калі пачне тлумачыць, гэта будзе, ну, я уявіў сабе, ну так. Вось так, ну, я, напрыклад, яе будуць зваць, ну, як, напрыклад, дачку будуць зваць, Земфіра. Земфіра. Я кажу: так, Земфіра, гэта не хвалюйся, ты не паміраеш. Ты лесбі. Ну што? Ну, Земфіра, прабач. Так, прабач, да. Ну, я так скажу, ты не паміраеш, і пачакаем, пакуль маці прыйдзе. Ад нежнасці. А? Ад тваёй і маёй свежасці. Ну, вось так і скажу, растлумачу ёй, тому што гэта ўся тэорыя ў мяне. Я размаўляю з дачкой, але я не ведаю, як перадаць ей нейкі жанчынскі досвед, ведаеш? Ну, слушай, я не маю яго. Які жанчынскі досвед? Сацыялізацыя. О, то бок ёсць нейкія рэчы, якія толькі жанчыны могуць перадаць. Ну, вось! Вось, яшчэ ведаеш, што добра? Ну, добра, ну, месяц... Ведаеш яшчэ, што добра? Месячныя гэта таксама пра сацыялізацыю. Біялагічны працэс. Ну, я разумею, што біялагічны працэс. Ну, калі ў мяне будзе жонка, я б хацеў, каб мы не спрачаліся на тэму, хто растлумачыць ёй гэта. Што сацыялізацыя, прабачце? Месячная гэта галоўнае, каб хлопцы не здзекваліся. Так, а калі... Ой, блядь, прабач! А калі хлопцы здзекваліся над дзяўчынамі з-за месячных? Заўсёды. Што? Што? Я не памятаю такого. Што, вы ў зоопарке жылі? Я не ведаю. Калі працячош. Я нават ніколі не бачыў такого, мне здаецца, у школе. Хлопцы, вы здзекваліся? Раскажыце, як? Так, зараз
Вось так? Не, так у тебе што ПМС вось такое ёсць, кажуць дзяўчынам, калі там дзяўчыны там крыху там ну як хлопцу здаецца, там нервна сябе паводзяць, так? Вось так кажуць. Вось з гэта я згодзін, гэта вельмі зашквар, так? Таму што жарт стары ўжо і збіты. Ну І даўно всем зразумела, што таму што ПМС. Усе ведаюць гэта. Ну, на самой справе я просто вось пра жаночую сацыялізацыю хацеў спытаць. А што, раскажыце, што вось такое, што мужчына не можа распавесці дзяўчыне? Як быць жанчынай. Як, ну вось, ну не што такое. Вось калі б я так сказаў, як быць жанчынай, я магу гэта распавесці. Не, Мне здаецца, я магу, сапраўды. Распавесці, як быць жанчынай? Так. Ну, таму што гэта не складана наогул. Не, ну пачакай. Я зараз не сексістскія рэчы маю на ўвазе, а на самой справе, вось я думаю, вось я, напрыклад, у мяне дачка і няма жонкі. Ну, ідэальная сітуацыя, так. І я ёй кажу, так, ты павінна ведаць, усе хлопцы на вуліцы твае ворагі. Правильно? Пачаў я правильно? Вы так сказали, нібы вы ў Твиттері ўжо штосьці адмяняеце мяне і паралельна. Я заўсёды добры паліцыянт у гэтых адносінах з дачкой, ведаеш, я ўсё кажу, як ёй падабаецца. Маці кажа праўду. А маці кажа праўду, так. Калі у дачкі штосьці здарылася там з аднакласнікам, напрыклад, я просто кажу, да ён мудак. А жонка ўжо больш рацыянальна распавядае, як трэба сябе весці ў гэтай сітуацыі. Типа і ён мудак, і ты мудачка. Яна шукае больш такія хітрыя жаночыя лазейкі ў гэтым пытанні. Ага. Не. Якія? Што это за што? Што жанчыны робяць не так? Дабро, вось гэта вот то, што яны заўсёды вельмі эмпатычныя. Дзяўчынкі павінны быць добрымі і эмпатычнымі. Ага, Не, павінны? Ага. я не кажу, што павінны. Я не кажу, што Сука! павінны. Усе павінны быць добрымі і эмпатычнымі. Здаецца, у нас уже ёсць пераможца конкурсу. І гэта не я адчуваю. Не, ты памятаеш, што я сказаў? Усе хлопцы жывёлы. То бок я бы дачку правильно выхоўваў. Ага, і тут вы не крычалі, што гэта сексізм. Так гэта Сядзелі ў Твиттері, так, жывёлы брудныя. Пачакай. Не. А у мяне няма жанчынскай. Я кажу, пачакай. Такая спрашка. У мяне няма мужчынская, у мяне няма жаночая. Калі запытаць ChatGPT, з кем лепей у лесу застацца з мядзведзем, Ці з мужчынай? з мужчыны, так, то ChatGPT адказаў, што з мядзведзем. І все женщины. Ой, давай я зараз спытаю, праверым чат GPT. Давай я спытаю. Як спытаць? С кем женщине безопаснее в лесу? Зараз. С медведем или с мужчиной? Или с гостем сегодняшнего выпуска. Такім чынам, у дзікай прыродзе жанчына, я перакладаю адразу з польскай, у большай ступені павінна апасацца. Польскае слово, я не ўсе ведаю. Быть осторожным. Быць асцярожнай, Асцерагацца. асцерагацца медведзя, як дзікая жывёла. Тады як чалавек можа быць як дапамога. Человек, а не мужчина. Ну тут не так, як і дапамога, так і пагроза. У залежнасці ад яго намераў. Ну што? И намеры ты николи не можешь узнать, когда в то время как медведь Вось пачакай. Ну паглядзі, мядзведь, я ўпэўнены, што ты больш захочаш быць мужиком у лесе, чым з мядзведзем. Я ўпэўнены, што я захачу быць мужиком, чым з мядзведзем. Самое страшное, что зробіць, ён просто тебе заб'е, а мужчина яшчэ после можа згвалтаваць. Пасля чаго, прабачце? Вы дрэнна ведаеце мядзведзей. Мужчына гэта падальшчык. Ён вось як зробіць мужчына. Ён пачакае, пака мядзведь заб'е. Ну, каб усё не рабіць самому. І пасля згвалтуе. Мядзведзі таксама могуць быць іншыя намеры, калі што.
Што няма? Намераў няма? Гэта медведзізм. Не, ну, слухай, мне сапраўды падаецца тут у гэтым пытанні шмат нюансаў прапушана. Там пра мужчыну сказала, што мужчына незнаёмы, але не сказана нічога пра медведзя. Можа гэта медведь, які з калыханкі, вось гэта ведаеш, гэта топ. Так я распачуваўся наконт жанчын і дзяўчын увогуле. І, ну, мае мінулыя стасункі былі, ну, вось мінулыя, якія былі, я так усё рабіў, імкнуўся рабіць у паводле правілаў. І атрымалася, што я быў у аб'юзе і мяне аб'юзілі. Што? Што ты на гэта скажаш? Так бывает. Да! Так бывае, гэта жыццё, у гэтым і сэнс. Бывае, што аб'юзяць мядзведзя. Гэта не азначае, што ўсе жанчыны такія ці не такія. Гэта просто так бывае. І трэба, ну, не радыкалізавацца і катэгарычна лічыць, што ўсе хлопцы такія, ці ўсе там медведзі такія, ці ўсе там дзяўчыны такія. Гэта калі ўсе будуць такія высновы рабіць, то мы сацыялізавацца не зможам, у нас нічога не атрымаецца. Мне так здаецца. Як ты думаеш? Ну, як ты думаеш? Ну, а... Не з мядзведзем? Так, твой мужчына ці медведь? А меня Миша зовут. Зараз усё у іншым сэнсе, я разумею. А як вас зовуть? Пробачте, ви з Мішею прийшли. Вероніка, а можна ми вам подаримо сеанс до психотерапевта? Блін, це так отрималося! Нічого такого! Я зараз зрозумів, що це гучить. Як здек. Так, здек, ніби це виснови наші. Вы можете мне психиатра оплатить, к которому я хожу регулярно, или психолога, к которому я тоже... Так само ходите регулярно и до психолога, и до психотерапевта, так? А, и до психиатра. Это каблеки вам выписывали, так? Тогда можно, коли Вероника, вы не супрать, мы Мише подарим. Миша, ты ходишь до психотерапевта? Типа? Во, класс. Кольки коштовал? Вероника, кольки один сеанс у вас? 30 евро. 30 евро выиграл Миша. Ты могла сказать 200 евро. Так, 30 евро. Мы дошли, так, і Ульяна вас зовут. Ну, калі, мабуть, хтось кому-нибудь потрібно, ці цікаво гэта, паспрабував. Вам? Вам так само? Нет? А здаецца, што так. Так, вам цікаво. А, вам для дзяўчын. Ну, добра, тады, як вас зовут? Яўген, вы подзеліцеся контактамі і ўсё будзе. Так, вялікі вам дзякуй і бацькі, і дзеці, якія прыйшлі. Жадаем вам усім і дзяцей, і бацькоў, і калі вы хочаце гэта. І медведзі там. Все, дзякуй вялікі. Дзякуй. А у тебя есть штосьці, што маці твоя не ведае? Про мяне? Так. Ну, яна ўсё ведае, таму што калі што адбываецца, у навінах пішуць пра гэта. Гэта зручна. Это так.